І вось калі вайна пачалася, паўнавартаснае ўторгненне, я маю на ўвазе, я цалкам выпаў з кантэксту стварэння контенту, з працы, ну бляха, вайна на дварэ, трэба думаць, што рабіць. І вось неяк тыдзень першай вайны я там у розных рэчах, у розных справах быў пагружаны, паглыблены ўвогуле, там, не звязаных з маёй дзейнасцю. І калі я ў выніку апынуўся ў Польшчы, недзе праз тыдзень, я зайшоў у гэтую суполку нашу айцішнікаў, блогераў, расійскамоўных, і напісаў здаравенны пост, што, маўляў, хлопцы, дзеўкі, мы ж з вами ўсе тут айцішнікі, мы з галавой на плечымах, і мы павінны распавесці на нашай аўдыторыі, што ў міры адбываецца, што так не павінна быць, што не павінна расейцы забіваць украінцаў, што гэта ўсё неправільна, мы ж гэта разумеем. Я напісаў здаравенны пост, у гэтае кам'юніці, нас там 200 чалавек, не 200, 100 з чым-то чалавек было, блогераў, буйных, ад мільённікаў да невялікіх. Закрепіў гэты пост і